Зямлі нашай, Маці Каралева, подруг мольбы літаніі святой, глядзі ж на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаслаўляеш край адвечны Твой. Бязвер'я ноч мінула, зноў світае, у народзе нашым блік жыцця не згас, над Магілёўскім краем сонцам ззяе, надзеі знак бялыніцкі абраз. Успомняць сцежкі, пілігрымаў крокі, успыхне памяць у народзе зноў, адкажуць рэхам белыя аблокі, званам жывым бялыніцкіх муроў. Зямлі нашай, Маці Каралева, пад гук мальбы літаніі святой, зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ адданы Твой. Зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ адданы Твой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Сёння ў літургіі мы ўспамінаем Найсвяцейшую Дзеву Марыю з Фацімы, праз яе заступніцтва Багародзіцы хочам прасіць Божай апекі над нашымі сем'ямі, над нашым народам. Гэта найсвяцейшая ахвяра будзе ахвяравана Пану Богу у інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, святая Імша грыгарыянская. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці і праславім Яго малітвай псальмамі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашыя ногі у брамах Тваіх, Ерузалем. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзяць пакаленні Пана, каб паводле сведчання Ізраіля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дома Давіда. Прасіце спакою для Ерузалема. Няхай спакой маюць тыя, хто любіць цябе. Няхай будзе спакой у мурах тваіх, дабрабыт у палацах тваіх, дзеля братоў маіх і бліжніх маіх. Скажу я: спакой табе, дзеля дома Пана Бога нашага. Буду жадаць дабра табе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Вось я, слуга Пана. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Калі Пан не будуе дом, то будаўнікі працуюць дарэмна. Калі Пан не пільнуе горад, то вартаўнікі дарэмна чуваюць. Дарэмна, што вы рана ўстаеце, позна кладзецеся і хлеб ясце гаротны. Бо свайму умілаванаму Ён дае гэта, калі той спіць. Вось нашчадкі — спадчына ад Пана, а плод улоння — ўзнагарода. Быццам стрэлы ў руцэ асілка, так сыны маладыя. Шчаслівы той чалавек, які напоўніў імі свой каўчан. Ён не будзе саромецца, калі будуць яны размаўляць з ворагам у браме. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах і выбраў нас у Ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У Ім мы маем адкупленне Ягонаю крывёю, дараванне правінаў, паводле багацця ласкі Ягонай, якою шчодра адарыў нас ва ўсялякай мудрасці і зразуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі, паводле свайго ўпадабання, якое раней паклаў у Ім перад стварэннем свету, для спаўнення паўнаты часу, каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на нябёсах і на зямлі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўчыніў найсвяцейшую Маці Твайго Сына таксама і нашаю Маці. Дай нам сілы з дня на дзень дзейсна пашыраць валадарства Хрыста, нястомна трываючы ў пакаянні і ў малітвах за збаўленне свету, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем. Прымем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні некаторыя з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучылі братоў: «Калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю Майсея, не зможаце быць збаўлены». Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы з імі, было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Ерузалем. Яны ж, пасланыя Касцёлам, праходзілі праз Фінікію і Самарыю, расказваючы пра навяртанне язычнікаў. І вельмі узрадавалі ўсіх братоў. Калі прыйшлі ў Ерузалем, былі прынятыя Касцёлам, апосталамі і старэйшымі. Распавялі яны, што Бог учыніў з імі. Тады паўсталі некаторыя з кола фарысеяў, якія паверылі, і казалі: «Трэба абразаць язычнікаў і загадаць ім, каб яны захоўвалі закон Майсея». І сабраліся апосталы і старэйшыя, каб вырашыць гэтую справу. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашыя ногі у брамах Тваіх, Ерузалем. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзяць пакаленні Пана. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога, каб паводле сведчання Ізраэля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дома Давіда. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Алілуя, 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 Алілуя. «Заставайцеся ўва мне, а я ў вас, — кажа Пан. Хто застаецца ўва мне, той прыносіць багаты плён». Алілуя, Алілуя. Усемагутны Божа, ачысці міласцю сэрца Хрыстова, Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Я сапраўдная вінаградная лаза, а Айцец мой вінаградар. Кожную галінку, якая ўва мне, якая не прыносіць плоду, Ён адразае, і кожную, якая дае плод, Ён ачышчае, каб давала яшчэ больш пладоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказаў вам. Заставайцеся ўва мне, а я ў вас, як галінка не можа прынесці плоду сама з сябе, калі не застанецца ў вінаграднай лазе, так і вы, калі не будзеце ўва мне. Я вінаградная лаза, а вы галіны. Хто застаецца ўва мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ўва мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. І збіраюць іх, і кідаюць у агонь, і яны. ласка мая. Калі будзеце ўва мне і словы мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым уславіцца Айцец мой, калі прынясеце багаты плён і станеце маімі вучнямі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Хрыстос сёння гаворыць нам аб тым, што Ён з'яўляецца вінаграднай лазой, а мы галінамі. Аб гэтым нам, напэўна, вельмі карысна заўсёды памятаць, асабліва тады, калі мы, як гэтыя галіны, прыходзіць нам такая думка ў галаву, што мы самі сабе дадзім рады. Так сталася, што нядаўна мы так у парафіі спрабуем размножыць туйкі. Мы іх так пасадзілі, паліваем, але гэта вельмі няпроста. І калі галіна не мае, гэтай галінкі, які мы пасадзілі, не прарастуць, не закараняцца, яны засохнуць, яны знішчацца. Таксама, дарагія, мы, калі будзем без каранёў, калі мы не будзем закаранёныя ў Хрыста, так ці інакш, рана ці позна мы засохнем. Як бы нас не палівалі, як бы ад нас не клапаціліся. І сапраўды, калі будзем закаранёныя ў Хрысце, калі будзем трываць у Хрысце, калі будзем шукаць Хрыста, тады сапраўды мы зможам прыносіць плён. Можа, і не будзе такі вялікі, як бы нам хацелася, але будзем нястомна станавіцца ягонымі вучнямі, вучнямі Яго любові, вучнямі Яго праўды, вучнямі Яго жыцця. Узвялічым усемагутнага Бога, які пажадаў, каб Марыю, маці ягонага Сына, праслаўлялі ўсе пакаленні, пакорна просім Яго. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты учыніў Марыю маці міласэрнасці, дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто ў небяспецы. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты пажадаў, каб у доме Езуса і Юзафа Марыя стала маці сям'і. Няхай праз яе заступніцтва усе маці ў сем'ях падтрымліваюць любоў і святасць. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўмацаваў Марыю, калі яна стаяла каля крыжа, і ў час уваскрасення Сына напоўніў яе радасцю. Дапамагай прыгнечаным і ўмацоўвай іхнюю надзею. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты учыніў Марыю паслухмянай Твайму слову і сваёю вернаю слугою. Праз яе заступніцтва учыні нас слугамі і вучнямі Твайго Сына. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты укаранаваў Марыю, як валадарку нябёсаў. Учыні, каб памерлыя вечна цешыліся у Тваім валадарстве разам са святымі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры са скрухаю ў сэрцы нашай ахвяру, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змыць мяне, Пане, віну маю, і з граху майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі, святы Ойча, гэтую ахвяру нашай пакоры, якую мы з радасцю Табе складаем, аддаючы пашану Найсвяцейшай Дзеве Марыі. І дай нам, удзельнікам Хрыстовай ахвяры, суцяшэнне ў гэтым свеце і вечнае збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна, праз дзеянне Духа Святога, зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло, Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Вызнаем таямніцу веры. Пане, калі спажываем гэты хлеб і п'ем з гэтага келіха, абвяшчаем Тваю смерць і чакаем Твайго прыйсця у хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы спакой у дні нашы і дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Благаслаўлёная Ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае Табе Панам. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраэля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, і як абяцаў бацькам нашым, Абрахаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Памілуйся. Пане наш Божа, Ты ўмацаваў нас пасхальнымі сакрамэнтамі, ушаноўваючы Маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім, каб Езус, якога мы прынялі, прабываў у нашым смяротным целе, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Амэн. Пасля благаслаўлення мы яшчэ памолімся літаніяй да Маці Божай, таксама малітвамі перад іконай Маці Божай Бялыніцкай. Заўтра перад намі 14 мая свята святога Мацея Апостала, святая Імша а 10 гадзіне. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О Марыя, Каралева Бялыніцкая, якая так ласкава спаглядаеш на нас, з дзіцячым даверам, спяшаемся да Цябе з нашымі просьбамі і патрэбамі. Узглянь на нас міласціва і ласкава, і выслухай нашы просьбы. Прыйдзі да нас з дапамогай у шматлікіх нашых патрэбах. Найсвяцейшая Багародзіца, выпрасі нам у свайго Сына тую ласку, якой вельмі жадаем, і якая нам так патрэбная. Паўтараем, просім Цябе, Маці Божая, за засмучаных, каб іх суцешыла. Просім Цябе, Маці Божая. За хворых, каб выпрасіла для іх здароўе. Просім Цябе, Маці Божая. За тых, хто плача, каб выцерла ім іх слёзы. Просім Цябе, Маці Божая. За ўсіх ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім Цябе, Маці Божая. Аб развіцці сапраўднай любові ў нашых сэрцах да Цябе і Твайго Сына, Езуса Хрыста. Просім Цябе, Маці Божая. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Цяпер будзем казаць: «Дапамагай нам заўсёды». Маці наша найлепшая, дапамагай нам заўсёды. Скарбніца ўсялякіх ласкаў, дапамагай нам заўсёды. Умацаванне слабых, дапамагай нам заўсёды. Настаўніца духоўнага жыцця, дапамагай нам заўсёды. Сапраўдная дарога да неба, дапамагай нам заўсёды. Літанія Ларэтанская. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці Беззаганная, маліся за нас. Маці Нявінная, маліся за нас. Маці Непарушная, маліся за нас. Маці Наймілейшая, маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці Добрай Рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, маліся за нас. Панна Хвалы годная, маліся за нас. Панна Праслаўлёная, маліся за нас. Панна Магутная, маліся за нас. Панна Ласкавая, маліся за нас. Панна Верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціян, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху, першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева спакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталі годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Каралева Панна, просім, паспрыяй нам на любой дарозе, у бядзе, трывозе. Светлая, святая, прыгажосцю ззяе, так анёл нябесны вобраз Твой данёс нам, што ў нябесным ззянні ўсе мы бачым Панну на іконе гэтай, Каралева свету, чыстую, святую, люд Цябе шануе, бо ў кароне хочуць бачыць Цябе вочы. Скарб жыцця святога,